Яна не ідэальная насуперак таму, што могуць думаць яна ці яе бацькі. Вы ведаеце маіх бацькоў? Яны працуюць на вас, яны... Пачала Стэфані, але доктар падняў руку. Не, я іх не ведаю і не працаваў з імі. Але я знаёмы з іх творчасцю. Бессэнсоўная, абмежаваная, так шмат змарнаванага патэнцыялу. Хаця, лічу, трэба падзякваць ім. Бо без іх я б ніколі не скончыў сваё тварэнне. Стэфані кінулася на доктара, пераскочыўшы праз стол і схапіла яго за чорны каўнер. Распавядай, зараз, з самага пачатку, патрабавальна выкрыкнула яна. Добра, я не супраць распавесці вам. Вам не трэба нічога патрабаваць. Гарвард, Ельскі, Стэнфорд. Добрае месца для пошуку добрых матэрыялаў. Я сустрэў цябе там.